imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, laska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Bóg karmi swój lud wyborną pszenicą i sycie miodem z opoki. Tymi słowami antyfony na wejście rozpoczynamy mszę świętą w uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Na początku mszy świętej uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni i słabi, a podczas tej mszy świętej modlę się o łaskę życia wiecznego dla zmarłego Stanisława Woźniak, wspominając pierwszą rocznicę od jego śmierci. Spowiadam się nim Bogu Wszechmogącemu i mam bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, czynkiem i zaniedbaniem. Moje wina, moja łaska wielka jedna, przeprowadzam Najświętszą Maryję zawsze dziewicę, wszystkich aniołów świętych i was, bracia i siostry, niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gladzisz grzechy świata. Przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwalę Boga Ojca. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swe męki. Daj nam tak wciątaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg
przez wszystkie wieki wieków. Читання книги Заходу. У тыя дні прийшов Мойсей з гори і переказав народу всі слова пана і всі його постанови. І увесь народ відказав одноголосно. Усі слова, які сказав пан, виконає. І написав Мойсей всі слова пана. А вставши рано, побудував охвярник под горою і 12 слупов поводле 12 племен Израиля. І послав юнаков сынов Израиля, каб яны принесли пану ахвяру, всеспаление и мирную ахвяру с молодых быков. И взял Мойсей полову крови, и налил ее в мисы, а другую полову крови вылил на ахвярник. Потом взял книгу заповеду и прочитал голос людям, и сказали яны: «Усё, что сказал пан, зробим, и будем послухмяними». Мойсей взял кров, окропив народ и сказал: «Гэта кров заповеду, які пан заключив з вами поводле всіх гэтых слов». Гэта Слово Божие. Читання послання святого апостола Павля до Гавреїла. Брати, Христос, прийшовши як перший святар будучих добротов, праз большую і досконалейшую нерукотворную скинию, гэта значит не з гэтага свету, і не праз кроў козлов і быков, а праз свою кроў раз і назаўсёды увайшоў у святое святых, здабыўшы вечное откупление. Бо калі кроў козлов і быков і попел яловки праз посыпанне освячае апаганеных, каб чыстым стало тело, то наколькі ж больш кроў Христа, які праз вечнага духа сябе самога ахвяраваў, як беззаганнага Богу, очистить наше сумление от мертвых учинков дзеля служения живому Богу. И тому ён стал посредником нового заповеду, как про смерть, якая была дзеля откупления от злочинствов, учиненных у першым заповеце, атрымалі абяцанне тыя, хто пакліканы да вечнай спадчыны. Гэта Слово Божие. Я есть хлеб живым, который
калі адкрывалі Пасху, кажуць Езусу вучні ягоныя: «Дзе хочаш, каб мы пайшлі і прыгатавалі табе з'есці Пасху?» І пасылае тваіх з вучняў сваіх і кажа ім: «Ідзіце ў горад, там сустрэне вас чалавек, які будзе несці збан вады. Ідзіце за ім, і там, куды увойдзе, скажаце гаспадару дома. Настаўнік кажа: дзе святліца, у якой я мог бы з'есці Пасху з вучнямі маімі? І ён пакажа вам вялікі верхні пакой, засланы, падрыхтаваны. Там прыгатуеце нам». І пайшлі вучні ягоныя, і прыйшлі ў горад, і знайшлі, як сказаў ім, і прыгатавалі Пасху. І калі яны елі, Езус, узяўшы хлеб, благаславіў, ламаў і даваў ім, кажучы: «Бярыце, гэта цела маё». І ўзяўшы келіх, падзякаваў і даў ім. І пілі з яго ўсе. І сказаў ім: «Гэта мая кроў запавету, якая за многіх праліваецца. Сапраўды кажу вам, што ўжо не буду піць ад плоду вінаграднай лазы да таго дня, калі буду піць яго новым у валадарстве Божым». І праспяваўшы ім, яны пайшлі на гару Аліўную. Гэта слова Пана. Присядьте на хвилинку. Слава на Христе Пану, дорогие браты и сестры. Переживаем сегодня урочистость найсвятейшего тела и крови нашего Збавцы Иисуса Христа. Божие тело. Называем это сегодняшний день, сегодняшнюю урочистость. Для чего необходимо это свято, это урочистость, яку сегодня переживаем? Ці недостаткова того, что во всех костелах свету каждый день целебруется святая имша, або святые имши. Паспрабуем сегодня поразважаць над гэтым, паспрабуем уже адказаць на гэтае пытанне. Але сённяшняя урачыстасць дадзена нам, перш за ўсё, каб менавіта мы маглі магчымасць публічна і супольна выказаць пашану Эўхарыстыі як сакраменту вечнага жыцця. Гэты год, мінулы год, за пандэміяй, скажем, не можам пайсці вуліцамі нашага гораду, каб менавіта выйсці, даць гэтае сведчанне разам з Езусам. Але калі так паразважаючы, не мы выходзім і бярем з сабой Пана Езуса, але Езус выходзіць і бярэ разам з сабою нас у гэтую працэсію. Калі вернемся ў тыя перажыванні, то, як гэта працэсія адбывалася, напэўна, такі радасны момант, такі, скажем, узрушальны момант, калі некалькі соцен або нават тысяч вернікаў ідзе за Езусам жывым і праўдзівым у маленькім кавалачку белага хлеба. Езус, нібы ідучы вуліцамі нашага гораду, хоча таксама паглядзець, як мы жывём, паглядзець і жадае, можа, нават заглянуць у нашыя дамы, месцы працы, магазины, універсітэты, школы, зазірнуць і паглядзець, ці ён там жыве, ці ён там прысутнічае сярод нас. Жадае паглядзець, ці прысутны ён у нашым жыцці. Сённяшняе свята – гэта таксама добрая нагода лепш зразумець гэты сакрамент, сакрамент Эўхарыстыі, і паклапаціцца пра яго ушанаванне і належнае прыняцце. Бо, як вучыць святы апостол Павел, нягоднае прыняцце гэтага сакраменту жыцця можа прынесці супрацьлеглы эфект. Той, хто нягодна есць цела Христа і п'е ягоную кроў, той есць і п'е на сваё асуджэнне. Разважаючы менавіта гэтыя словы апостола Паўла, хацелася б зазначыць тры такія важныя пункты падыходу да менавіта Эўхарыстыі. Першае – гэта падрыхтоўка. Як я рыхтуюся да святой імшы, да Эўхарыстыі. Як чулі пред хвіліну ў сённяшнім Евангеліі, Езус загадаў сваім вучням, каб яны пайшлі ў горад з
знойдуть там чоловіка, каб падрыхтавалі месца для таго, каб спажыць вячэру. Месца было падрыхтаванае, але яны падрыхтавалі гэтую вячэру, знешне падрыхтавалі. Калі, скажам, в сённяшнім Евангеліі не чулі, але калі в других, скажам, урыўках чуем, што Езус, абмыўшы ім ногі, то бишь знешне таксама павінны былі абмыцца, каб быць чыстымі, прыгатаваць ежу гэтую вячэру. Падрыхтоўка, належная падрыхтоўка да святой Эўхарыстыі. Як я рыхтуюся да святой імшы? Не толькі, скажам, знешне прыгожа, адзенуся прыгожа, значу, не модна, але прыгожа і дастойна у святыню Божую. Бо іду не ў бар, не на дискотеку, але ў дом Божий, на сустрэчу з жывым і праўдзівым Езусам. І духоўна, немалаважна таксама. Ці я прыхожу духоўна падрыхтаваны? Не ў гэтым мітусні клопата штодзённага жыцця за хвіліну або ўжо пасля распачацця святой імшы заляцеў, адпыхаўся, адбыў святую імшу і пайшоў. Ці я прыйшоў і духоўна падрыхтаваўся? Ці я ўжо, выходзячы з дому, падрыхтаваўся да Эўхарыстыі, да святой імшы, да гэтай сустрэчы з жывым і праўдзівым Богам? Другі момант – гэта прыняцце Езуса ў святой камуніі. Ці я сапраўды з чыстым сэрцам яго прымаю? Ці я сапраўды належным чынам і годна яго прымаю ў сваё жыццё? Дзеці, напэўна, памятаюць нядзелю першая камунія, як пробач гаварыў для вас казанне, што вы павінны быць манстранцыяй, ісці і свяціць Езусам, быць Езусам у штодзённасці ў гэтым жыцці. Але гэта не толькі для дзяцей быў зварот, але таксама да кожнага з нас. Быць такой манстранцыяй, прыняўшы Езуса Хрыста ў сваё сэрца, павінны ісці і прапаведаваць, павінны ісці і свяціць, быць гэтым такім Божым святлом у сённяшнім свеце. І трэці момант, трэці гэты аспект – гэта падзяка. Бо Эўхарыстыя з грэчаскай мовы азначае падзяка. Ці я сапраўды дзякую Езусу? Дзякую за тое, што Ён прысутны ў маім жыцці. Дзякую за тое, што магу прыняць Яго ў сваё сэрца і жыць ім. Чулі апошнія словы сённяшняе Евангелие, што праспяваўшы ім, яны пайшлі на гару Аліву, праспяваўшы, праславіўшы Бога. Ну, таксама пасля камуніі, прыняўшы святую камунію, спяваем пэўную падрыхтаваную песню, як знак падзякі за тое, што Езус Христос прыйшоў у нашае сэрца, за тое, што мы маглі Яго прыняць у свае сэрцы. Напэўна, гэтая падзяка можа сваімі словамі таксама кожнага, або якімісьці пэўнымі, можа, завучанымі ўжо з дзяцінства. Але найважнейшае, каб мы дзякавалі Езусу, жывому і праўдзіваму ў Эўхарыстыі, сваім жыццём, сваімі словамі, сваімі ўчынкамі. Каб лепш зразумець таямніцу Эўхарыстыі, перш за ўсё трэба адказаць таксама сабе на пытанне, для чаго Езус устанавіў гэты сакрамент. Бо Ён абяцаў застацца з намі ва ўсе часы. Менавіта у Эўхарыстыі Ён становіцца бачным і эфектыўным знакам Яго прысутнасці ў нас, а таксама нашай прысутнасці ў ім. Сам Езус сказаў: «Хто есть маё цело і п'е маю кроў, застаецца ува мне, і я ў ім». Езус таксама казаў, што Ён прыйшоў, каб мы мелі жыццё і мелі яго ва ўсёй паўнаце. Менавіта у Эўхарыстыі Христос дае нам гэтае жыццё, каб мы маглі жыць ва ўсёй паўнаце, як цяпер, так і ў вечнасці. Калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві Ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Хто есть маё цело і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я ў вас крашу яго у апошні дзень. Складаем сёння падзяку збаўцы за дар найсвяцейшага сакраменту, у якім Ён сам прабывае,
za swoim narodem. Amen. Powstanie wyznam naszą wierę. Wierzę w jednego Boga. Нашего Отца в небе, який спаслав своего милованного Сына, как мы имели соправдное житье, вознесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за Христовый костел, как в Евхаристии, и Он черпал силы для духовного отражения. Тебе просим. Молимся за бискупов и пресвитеров, из рук яких мы отримливаем святую коммунию, как Христос неоспинно умацовывал их своей лаской. Тебе просим. Молимся за детей, которые в этом году приняли первую святую коммунию, как они имкнулись жить у ласцы все свое житье. Тебе просим. Молимся за тех, кого Бог одарил лаской покликанием, как про свою связь с Христом и молитву, и они стали предвестниками нового жития. Тебе просим. Молимся о ласце життя вечного для померного Станислава Возняк, у первую годовину после его смерти. Тебе просим. Молимся за нас, удельников этой святой имши, как удел сегодняшней урочистости поглыбил нашу веру и едность с Христом, присутным у нас святейшем сакраменте. Тебе просим. Боже, мы дякуем Тебе за дар тела и крови Твоего одинородного Сына. Учини, просим, как мы досягнули вечного счастья в небесном благодарстве. Раз Христа, Пана нашего.
Panie nasz Boże, udziel swojemu Kościołowi darów jedności i pokoju, którymi stycznie wyrażają złożone dary przez Chrystusa Pana naszego. A Pan z wami. Górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On sam jako prawdziwy i wieczny kapłan, ustanawiając obrzęd wiekuistej ofiary, pierwszy się Tobie oddał w zbawczej ofierze i nam polecił ją składać na swoją pamiątkę. Jego ciało za nas wydane umacnia nas, gdy je spożywamy, a krew za nas wydana obmywa nas, gdy ją pijemy. Dlatego zjednoczeni z prawami aniołów wysławiamy Ciebie z radością wolając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów. Pełne są niebiosa i ziemia, chwały Twoje. Hosana na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosana na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Święte dary mocą Twojego Ducha, aby stało się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wydana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, pomocniczym biskupem Józefem oraz o całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zostali z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie,
cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcone imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale mówiąc tylko słowo, a będzie uzdrowiony.
abyśmy ożywieni świętą miłością umieli dojrzeć w naszych braciach Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Pani Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która rodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowano, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu. Ty sam przeznaczyłeś Bóg za to, za wspólną modlitwę z wiarą przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Всех деток попросим выстроиться по одному в рядочек, ровненько стать.